эфір, тому калі ласка. Вітаю господарства, прямий ефір. Пакуль ёсць час, зараз мы будзем таксама выходзіць у эфір. У нас на сувязі будзе Літва, трансляцыя будзе адбывацца на канале «Осторожно, вірус», калі я не памыляюся, і мы будзем там таксама распавядаць астатнія падзеі з нашай мяжы. Бачыце, мы уже тут паставілі такой намёт сабе і сцягі відавочна Украіны, народнай грамады, УПА, БЧБ, ўсё як мы любім. І што самае прыемнае, сёння да нас пачалі падыходзіць дальнабой, якія знаходзяцца вось тут на мяжы, чакаюць сваю чэргу. Гэта вельмі нам згадвае літоўскую гісторыю, калі пачалі беларусы падыходзіць і дзякаваць за тое, што робяць беларусы замежжа сваімі акцыямі. Мы таксама сёння будзем распавядаць шмат. Вітаю з арт-арм. Мы будзем таксама распавядаць сёння на міжнародных пляцоўках, з якой мэтай мы выйшлі. Шмат, ну не магу сказаць, што вельмі шмат, але шмат крытыкі было ў нашу адрэсу за ўчорашні стрым. Шмат незгодных з тым, што мы фармальна далучыліся, мы далучыліся выключна да ініцыятывы, а не да тых, хто прапанаваў гэтую ініцыятыву. Сябры, я хацела бы вам згадаць, што калі мы пішам лісты вязняў, мы не абапіраемся на чалавека, якой гэта прапанаваў. У мяне за спіной часціна людзей толькі. Гэта маленечкі адсотак фатаграфій, якой павінен тут быць. Я не ведаю, мы плануем стаяць хутчэй за ўсё да 16 числа, і калі будзе магчымасць раздрукаваць партрэты іншых палітвязняў, зараз іх 706 па дадзеных сайта 10 байт. Адзінае, што я не глядзела сённяшня, учора на вечар было 706 чалавек палітычных зняволеных. Таму далучацца да людзей, якія нешта прапануюць, на мой погляд, гэта не зусім, мабыць, правільна. Мы аб'ядноўваемся па ініцыятывах. Я не адзін раз сказала, што у мяне ёсць мая каманда, Сергей Спарыш, і мой лідар каманды Мікалай Статкевіч зараз знаходзіцца за кратамі. Я ніколі не дазволю сабе перайсці на бок нейкіх іншых актывістаў і стаць такім, ну ведаеце, флюгерам у гэтай сітуацыі. Я за іх стаю тут, і мне не ўсё роўна, што за імі будзе, і мне вельмі важлівы іх лёс, каб яны павярнуліся дадому жывыя і здаровыя. Я нагадаю, што пані Марына Адамович пачула нашу просьбу. Хто глядзеў канал «Народная грамада», дзе я прапанавала ёй зачытваць лісты ад Мікалая Статкевіча, каб мы больш валодалі інфармацыяй адтуль. Дык вось астатнюю інфармацыю пані Марына паведаміла, што да, у Мікалая Статкевіча камера, яна адпавядае ўсім нормам неабходным па метражу. Адзінае, што пан Мікалай лакцямі абапіраецца на супрацьлеглую сцяну. То бок сцяна настолькі, сама камера настолькі вузкая, што дарослы мужчына, ну вось літаральна на локаць, гэта шырына камеры. То бок умовы бесчалавечныя абсалютна, і я шчыра кажу, я з задавальненнем далучаюсь да рознага роду ініцыятыў, і я лічу, што яны павінны быць у першую чаргу якасныя. Сёння мы будзем каментаваць таксама сітуацыю, якая тут. Я нагадваю, што 2 пункты зараз праводзяць акцыі салідарнасці. Гэта класна, шмат людзей выйшла. Зараз агулам па Ўкраіне удзел у акцыях прымае блізка 60 чалавек. Большая часціна іх знаходзіцца на пераходзе Новыя Ярылавічы. Яны паведамілі, што там блізка 40 чалавек. У нас зараз будзе ратацыя, мы будзем выязджаць. У нас вельмі далёка знаходзіцца наш прыкардонны пункт, вельмі далёка ад Кіева, вельмі далёка ад Львову, вельмі далёка ад іншых часцін, там іншых мястэчкаў, але тым не менш мы бралі гэтую лакацыю, яшчэ раз нагадваю, спецыяльна для таго, каб пашырыць геаграфію пратэсту і ўзяць яшчэ адну пляцоўку, на якой мы зможам гучна паведаміць. Літаральна, хто не ведае, у мяне тут знак Брэст 55 кіламетраў.
То бок мы знаходзімся на той лакацыі, адкуль мы можам паведамляць, што ў Беларусі небяспечна. І вось зараз гісторыя з дальнабойшчыкамі, якіх мы тут вітаем, якія дзякуюць нам за тое, што мы робім. Нам усякія ласункі ўжо пачалі прыносіць, і яны перадаюць на той бок, што тут зараз за беларусаў гучна крычаць. І нам не абавязкова далучацца да прыватных асоб, дзеля таго, каб гучна крыкнуць, што ў Беларусі адбываецца генацыд. Мы гэта робім кожны ад сябе, хто як можа і хто як умее. Я яшчэ раз нагадваю, што самая страшная здрада для беларусі і назірання. Я дзякую шчыра, хто не назірае, я дзякую шчыра таму, хто выходзіць. Незалежна ад таго, як гэта робіцца, адзінае, што сумна, але вы самі винні. Цвіточки носили, коли Росія розвалиться, тоді ви будете вільні. Ми не здимаємо з себе відповідальності за те, що відбувається у Білорусі. І я ще раз нагадую, зараз я вельми далеко від свого дому. Я живу у палатці з усіма активістами, які знаходяться тут. І ми робимо все магчыме, каб гэтую гісторыю прыпыніць. Таму крытыка гэта добра, але калі ласка, як я заўсёды кажу, калі у вас канструктыўная крытыка, то вы абавязкова нешта прапануеце такое, што набліжыць гэты час вызвалення Беларусі. Я яшчэ раз нагадваю, Павел Северынец, Мікалай Статкевіч, Сергей Спарыш, Зміцер Козлоў, Андрусь Войніч, Павел Юхневіч, Макс Вінярскі. Хлопцы зараз знаходзяцца за кратамі. Гэта страшная гісторыя для нас, і мы выходзім заради них. Калі яны будуць на волі, гэта будзе азначаць, што ў Беларусі ўсё добра. Гэта, на жаль, вось тая фінальная крапачка рэвалюцыі Беларусі. Калі яны побач з намі, жывыя, здаровыя і прыгожыя. Зараз мы выходзім у эфір з Літувой на канале «Асторожны вірус». Будзе прамы эфір з Беллай Фокс. Яна будзе распавядаць пра акцыі, якія яны ладзяць на сваёй мяжы. Мы толькі распачалі акцыю, мы стаім літаральна другі дзень, і відавочна, што падрыхтоўка ідзе поўным ходам. Мы зараз дадаем ужо інфармацыю бліжэй да дарогі. Кіроўцы яе бачаць, для нас гэта вельмі важліва, таму што на тым баку будуць ведаць, што мы побач з імі, мы не забываем гісторыю Беларусі, і нам баліць, і мы гатовы за іх крычаць тут. Дарэчы, мне вельмі прыемна, калі мяне пабачыць у эфіры, у запісу. Людзі, якія сёння зранку накіравалі мне словы падзякі за падтрымку Беларусі і словы падзякі за тое, што мы крычым за іх. Сябры, гэта вельмі важлівая гісторыя, чуць ваш фідбэк. Калі у вас ёсць магчымасць напісаць караценькае паведамленне, якое мы можам агучыць тут, калі ласка, рабіце гэта. Я, як і Вераніка Мішченка, цудоўная ініцыятыва «Глас Беларусі», буду агучваць вас тут, і такім чынам у нас будзе з вами фідбэк, мы будзем адчуваць вас, а вы будзеце адчуваць нас. Гэта вельмі важліва. Мы вас вельмі любім, мы вельмі сумуем. Асабіста зараз, калі мы бачым знакі, якія сведчаць пра тое, што мы дзесьці блізка з домам, але, на жаль, вось учора мы тут літаральна размаўлялі з хлопцамі, нават перайсці мяжу мы не можам, нам гэтага проста не дазволіць зрабіць. Таму адсюль блізка дадому мы робім усё магчымае, каб больш ні адзін беларус не пастраждаў, а гэтыя цудоўныя хлопцы нарэшце апыніліся на волі. Я хацела бы яшчэ дадаць да гэтага спісу Іру Шчасную. Так атрымалася, што калі мы рабілі вось гэтыя фота, ламінавалі іх, на адным з фота, ён зараз пазаду мяне, не апынілася актывісткі Іры Шчаснай, актывісткі Еўрапейскай Беларусі. Таму, калі ласка, калі вы пішаце ёй лісты, скажыце ёй, што мы пра яе, канешне, памятаем, і яе муж і яе сын вельмі чакаюць матулю дома. Я шчыра дзякую кожнаму актывісту, кожнаму чалавеку, якой адтуль за кратаў кажа нам, што мы вас верым. Мы не можам падрываць гэты крэдыт даверы, і таму рухаемся ўперад. Кожны, як можа, робіць усё, што ў яго сілах, толькі не маўчыце, толькі не сядзіце на дупе роўна, і абавязкова прымайце ўдзел у любых акцыях, нават ваш маленькі рэпост
гэта ўжо вялікая справа для распаўсюджвання інфармацыі па ўсяму свету. Мы зараз будзем з'ядноўвацца з Літвой. Чакайце анонсы з канала «Осторожный вирус», дзе мы будзем абменьвацца інфармацыяй, опытам і добрым настроем. Шчыра вам дзякую, хутка сустрэнемся, будзем выходзіць яшчэ ў эфір і на канале «Народная грамада», і на маім прыватным канале «Хелен Мінская». Таму, сябры, жыве Беларусь, слава Украіне, і у хуткім часе тут з'явіцца паведамленне, што Пуцін хуйло.